А воды ты нет. О, да. Сейчас будем тут обливаться, сидеть, если решим налить. Окей, мы уже в эфире. Прывітанне. Мы зараз знаходзімся ў офісе выдавецтва «Мяне няма». Я Максим Швед, рэжысёр, дакументаліст, і у нас сёння госця Юля Шатун. Юля рэжысёрка, фатографка, літаратарка, зараз ужо, можна афіцыйна сказаць, бо мае кнігу. І менавіта пра яе мы хацелі сёння паразмаўляць. Юля, якія яшчэ ідэнтычнасці, калі так можна сказаць, я твае не пералічыў. Хто ты? Да я не ведаю. Ну, в сэнсе, у меня няма такога, каб ідэнтычнасць, напэўна, была звязана з чымсьці адным. Асабліва мне насамрэч не падабаецца, калі ну, так вось мяне называюць рэжысёркай. Я разумею, чаму, потому што я раблю фільмы. Але як быццам бы рэжысёрка ці рэжысёр гэта штосьці такое, чалавек, які, не ведаю, прыбягае кудысьці на площадку, штосьці там кіруе, такое вось робіць. Ну, карацей, гэта як быццам бы вельмі вузка і не адабражае рэальную тую, не ведаю. Ну, калі мы кажам пра беларускае кіно, там, канешне, ўсё неяк дзіўна, не адабражае. Тут адразу можна паразмаўляць, што ты адзін з прадстаўнікоў кончанага кіно, так званага, які напрамак, які Нікіта Лаўрэцкі, можна сказаць, стварыў. Таму, калі казаць пра рэжысёрскую ідэнтычнасць, вось, канешне, тут усё дзіўна. Чаму? Чаму дзіўна рэжысёрская ідэнтычнасць? Ну, чаму, калі мы пра яе кажам, заўсёды некія трэба дадаваць акалічнасці, што мы з Беларусі, што вось гэта ўсё. Калі мы ўвогуле будзем пра гэта размаўляць, бо ўсё ж такі нагадаю, што ў нас сёння галоўная твая ідэнтычнасць гэта літаратурная. Ну так, я вось хацела перайсці. Вось, і мы зараз у выдавецтве «Мяне няма», і ў нас ёсць яшчэ конкурс таксама. У нас жа ёсць стрым, і мы павінны нагадваць час ад часу, што ёсць людзі, якія нас глядзяць. І вось для іх ёсць конкурс на самае лепшае пытанне для Юлі. Вось, у канцы мы пачытаем, што вы напісалі нам, і вырашым, хто самае цікавае даслаў пытанне, той атрымае кніжку. Вось, давай пра кніжку, про рэжысёрскую ідэнтычнасць мы заўсёды паспеем. А я вось, дарэчы, хацела ад гэтага перайсці, што як быццам рэжысёр гэта штосьці такое больш тэхнічнае, ты прыходзіш на площадку, штосьці робіш, як быццам бы тут няма таго ўзроўню, чым вось насамрэч я займаюся. І вось я хацела сказаць, што і калі я пішу, галоўнае тое, чым я займаюся, гэта не штосьці тэхнічнае. І вось гэта адно і тое, чым я займаюся, калі я раблю кіно і калі я пішу. Вось гэта адно і тое. Як гэта назваць? Гэта складана? Можа, у такім вельмі шырокім сэнсе, хоць гэта можа і такое смешнае слово у кантэксце мяне, як быццам я займаюся філасофіяй, ну, у сэнсе як філасофія, не ў сэнсе, што сяджу і разважаю, а ў сэнсе як бы даследую свет і чалавека, яго душу. Мне падаецца, што ўсё ж такі гэтым у першую чаргу. І таму, напэўна, ідэнтычнасць, звязаная з пісьмом, для мяне больш важная і, напэўна, больш першая, чым ідэнтычнасць, звязаная з кіно. Таму што на пачатку я сажуся і штосьці запісваю. І з гэтага пачынаецца тое, з чым я працую, як бы маё гэта вось даследаванне міру. Ну, книжка называется «Каждый видел этот город в каком-нибудь другом месте». И акрамя текстов тут есть, подаецца 65 тут текстов, нават недзе я прочитаю. Есть фотографии, вось, и адпаведна есть тут такая твоя ідэнтычнасць, як мы ўжо пачалі казаць, як фотографка. Вось. І сапраўды кніга вельмі падобна на нейкі такі, мае монтажны эфект, калі ты чытаеш тэкст, калі ты бачыш фатаграфіі, узнікае некая такая трэця вобраз, так, некая іншая энергія, чым калі толькі ты чытаеш ці разглядаеш гэтае фота. І гэта, мне падаецца, такі вельмі кіношны метад працы. Ну так, напэўна, я вось ужо, можа, дзесьці казала, можа, гэта толькі ў вузкім коле было, што калі я вось збірала гэтую кнігу, збірала да ёй тэксты і фотаздымкі,
то я, напэўна, не проста рабіла як бы як зборнік, ці не было такога, каб я вось тэкст дадам да яго фотаздымак. А я з гэтага рабіла штосьці, як быццам бы гэта будзе штосьці адно і новае. І, напэўна, гэта трошкі падобна да стварэння фільму. І я як бы, ось я, можа, табе ўжо казала, што гэта як прынцып монтажу. То бок я бяру розныя кавалкі матэрыяла, гэта тэксты, гэта фотаздымкі, і з іх раблю нейкі адзіны наратыў. Як быццам бы штосьці... Я імкнулася, каб гэтая кніжка была чымсьці, чаго яшчэ дагэтуль не было, каб у ёй з'явіліся нейкія сэнсы, якіх не было ва ўсіх гэтых тэкстах і фотаздымках паасобку. Увогуле, я чытаў, што кніга, як бы ты не планавала зрабіць кнігу, што можа сказаць, што выдавецтва табе падштурхнула яе стварыць, і што гэта як бы быў твой дзённік збольшага, то бок ты вела такія нататкі і фота, і нейкія тэкставыя, і потым вось гэта ўсё можна нават было прачытаць у Фейсбуку ці там нейкіх тваіх соцсетках, але вось як кнігу ты не то, што не марыла, але плану такого канкрэтна не было. Ну так, можа, проста больш, я б сказала, што не было плану неяк гэта ініцыяваць бліжэйшым часам у сваім жыцці, таму што я не ведаю, можа, я песіміст, можа, я рэаліст, таму што мне падаецца, што я больш за такі метад, я не ведаю, можа, як прадусарства. У тым сэнсе, што людзі ж так плюс-мінус бачаць, што я раблю, і калі няма такога запросу ад таго, хто гэтым займаецца, хто можа зрабіць кнігу, то як бы самой штосьці збіраць і адсылаць у выдавецтва, я б такім не займалася дакладна. Бліжэйшым часам, можа, калі б у мяне было нейкі момант шмат вольнага часу, я б уже штосьці падсылала бы. Вось. Але так, я проста што не збіралася гэта ніяк ініцыяваць. Вось, дзякуй, мяне няма, кніжка ёсць, яе можна набыць. Зараз, дарэчы, чорная пятніца ў нас, таму можна нават набыць у выдавецтве «Мяне няма». На іх сайце замовіць са зніжкай, таму і давай, можа, нешта прачытаем, як ты ўвогуле ставішся, калі твои чытаюць. Ну так, а чаму так вось нешта тут тэарэтычна? Я магу сказаць, што я чытаў, я ўсё, канешне, не прачытаў. Мне падаецца, гэта не той тэкст, які трэба вось чытаць ад пачатку да канца. То бок тут пад неяк вось так адчыняеш, нешта такое злавіў, можа, яшчэ нешта, і потым ходзіш, думаеш, неяк разважаеш. Насамрэч, вось могу дадаць наконт ад пачатку да канца, можна і так дакладна рабіць, таму што ўсё ж такі гэта асобныя тэксты, і можна адкрыць, прачытаць, потым яшчэ калісьці. Але у той же самы момант мой прынцып, як гэта ўсё сабіралася, чаму ідзе штосьці за... Ну так, вось я заўважыў, што ў пачатку фота з могілкамі, і мы скончылі амаль тут вось могілкі. Гэта першыя, так разумею, нейкія беларускія, яшчэ тут уже польскія могілкі. То бок я бачу, што структура, канешне, прадумана. Але вось гэта не было як бы зроблена спецыяльна, гэта я ўжо потым заўважыла, што так атрымалася. Я інтуітыўна неяк складала гэтую кнігу, але у мяне там, я так складала, што як быццам бы была як нейкая дарога, як нейкі шлях ад аднаго верша да фотаздымка, да іншага. Як быццам бы, калі ты будзеш чытаць ад пачатку да канца, я думаю, там ты, можа, зразумееш і убачыш гэты шлях, які ідзе, пачынаецца ў маленькім беларускім гарадку нейкім, і потым ужо сканчваецца у Варшаве, у Польшчы, амаль там. Потым там зноў, як бы, не важна. Трэба чытаць, трэба набываць і чытаць. А я вось гэты верш вось не трапіўся, мне неяк, «Фантомная боль». Это написать в строке поиска «Погода в Минске сегодня», выбрать одежду, в которой можно пережить 8 градусов и дождь, и, закрывая вкладку, понять, что на улице сегодня другой город. Дзякуй, прыемна было паслухаць у тваім выкананні. Ну і пагода, дарэчы, сёння трошкі падобная вось на гэты градус. Так, гэта і было дзесьці восенню, такой позняй напісана. Прыкладна. І, ёсць яны такія даўжэйшыя, ёсць прям такія з гісторыямі, ёсць, мне падабаецца, але як вось ты характарызавала бы сам, не ведаю, там верлібр ці, як гэты паэтычны стыль можна назваць? Напэўна, бліжэй да ўсяго гэты верлібр ці белы верш.
Там есть насамрэч такія вот тое, што ты зараз прачытаў, там ёсць такія кавалкі, якія наогул не вершы. Яны і не напісаны так, не адфарматаваны так, як вершы, яны проста напісаны празаічна. Но мне падалося, калі я ўсё гэта збірала, складала, што я нават так бы, можа, і не думала, што штосьці такое, нейкая кароценькая, як быццам бы проста нататка, можа ўвайсці ў кнігу, але калі у мяне быў ужо гэты прынцып монтажу, ты як рэжысёр, можа, разумееш, мы не можам, каб шла адна за адной сцэны, дзе толькі асноўны наш наратыў, фабула, самыя толькі галоўныя падзеі. Яно неяк усё трошкі ідзе, я не ведаю, вось кагосьці забілі, а вось мы бачым, як, не ведаю, каровы ідуць пасціся кудысьці і едзяць траву, напрыклад, а потым зноў. Я ў гэтым сэнсе. Таму там з'явіліся такія яшчэ кароткія нататкі накшталт той, якую ты прачытаў, але мне падаецца, яны там добра сталі ў усім гэтым вось агульным наратыве. І напэўна, там ёсць нейкія рысы, можа, вершаў ці паэтычныя, таму што я разумею, што гэта не проста нататкі ў тэлефоне, там накшталт купіць малако, зайсці да натарыуса, а я іх наўмысна пісала у больш такім мастацкім стылі, калі выкладала, то бок я гэта так рэдактавала, як быццам бы з тымі жа прынцыпамі, як раблю вершы. А пра фатаграфію распавядзі твой творчы падыход ці, не ведаю, метад. У цэлым гэта было падобна, як і з тэкстамі, з вершамі. Вось калі ўжо... Ты здымаеш у асноўным на стужку, я так разумею, што вось... Тут сюды ўвайшлі у асноўным на стужку. Гэта зноў-такі ненаўмысна так атрымалася. Але вось калі ўжо былі сабраныя ўсе тэксты, вершы, я потым пачала... Я спачатку пераглядзела ўсе свае фотаздымкі, якія ў мяне наогул ёсць і прыкладна могуць падыходзіць. І потым пачала іх фільтраваць. І ўжо на нейкім этапе, калі ўжо так досыць шмат фільтравала, калі ўжо неяк адчувала, ведаючы, якія тэксты будуць у кнізе, што ўжо можна з гэтага штосьці выбіраць, я пачала іх падстаўляць да тэкстаў. То бок я прям... мне так было у тэчцы на камп'ютары, былі асобна раскладзены тэксты. Гэта воркшоп ад Юлі, хто хоча сваю кнігу зрабіць, будзе ведаць, з чаго пачынаць. Усё располагасці па тэчках. Не, у сэнсе ёсць тэчка, і там як на дошцы раскладзены тэксты, і да іх... Сторіборд такі. Так. Тебе бачна вельмі рэжысёрскія метады ва ўсім. Але вось што гэта можна так перадвігаць у тэчцы, гэта мне Ігор паказаў. Я не ведала проста, што аб такіх магчымасцях камп'ютара. Я не настолькі ўпэўнены карыстальнік камп'ютара, як апынулася. Вось, можна падзякаваць хлопцам. Ігор, дызайнер гэтага і іншых кніг мяне няма. Гэтай і іншай. І як супраца была? Добра. Я яшчэ тое скончу толькі, што і вось фотаздымкі я нейкім інтуітыўным спосабам ставіла побач з тэкстамі, ці да тэкстаў, ці проста гэта не абавязкова да тэкстаў, а каб зноў жа, калі я тэксты распалагала, то гэта было інтуітыўна і нейкі шлях атрымаўся тое самае па таму ж прынцыпу монтажа, то бок галоўнае ж не сэнс, а адчуванне. То бок не той сэнс, які можна сказаць, а той сэнс, які ты неяк адчуваеш, але назваць не можаш, каб проста атрымлівалася штосьці тая, як нам патрэбна атмасфера, ці тая меланхолія, ці тое нейкае пачуцце. І так я перастаўляла, ці, напрыклад, глядзела, што як быццам яно тут не падыходзіць. Складана патлумачыць, чаму можна, але складана. І так расстаўляла, пакуль не атрымалася так, што не было такога, што штосьці да чагосьці не падыходзіць. Каб вока не спатыкалася. Мэч, як бы ты сама рабіла, то вядома, што і свае фоты, і свае тэксты. Але супраца таксама з
з редакції допомагала? Ну так, можна було порадитися у нейкі там момант. І там, допустим, Ігор выказваў сваё меркаванне, і я там штосьці магла памяняць, напрыклад, зрабіць менш фотаздымкаў. Ці я спачатку думала, што калі ў нас ужо ёсць, што 2 фотаздымкі на старонцы, то як бы нельга, каб на іншай быў толькі адзін. Ён там сказаў, што ў цэлым можна, я потым паглядзела, што так, яно не выглядае неяк карява. Вось, і я там трошкі штосьці ўбірала. А калі былі сумневы, так, магла параіцца, таму што так, калі ты ўжо 100 разоў бачыў свой якісьці фотаздымак, то часам складана ацэніць, ацэніць наогул, ці ён варты, ці не варты. А ты, дарэчы, неяк у супольнасці фотографаў, ну, як бы не ведаю, тусуешся, ці там таксама можна ж пракансультавацца, ўсё такое. Бо я ведаю, што ёсць тут суполка беларускіх фотографаў, і яны зараз даволі актыўныя. Я вось цябе на тусовках не бачу. Дзе ты хаваешся, чым ты жывеш? Так я не толькі на тусовкі І фотографаў рэжысёрскіх тусовках таксама не бачу. І я людзей па прафесіі. FC1, вось ведаеш, фотошкола 1, яны ацецкія кампаніі, яны робяць шмат мерапрыемстваў. Ну, я так, як бы, па прафесіям не выбіраю, з кім тусавацца. Ну, в сэнсе, што, я разумею, не скажу, што ты такі вельмі, публічны чалавек. Ну, так. Ходзіш, назіраеш, няма калі. Ну, насамрэч так, рэальна. Я б, можа, папросту, калі ўжо трэба выбіраць, то прыходзіцца выбіраць тое, што ідзе першае ў спісе. А калі казаць пра фотаздымкі, супольнасць фотографаў, я як бы асобна сябе як фотографам не лічу. То бок для мяне фатаграфія гэта частка майго вось агульнага таго, той вось філасофіі, якой займаюся, ці гэта вось агульнага наратыва, які выбудоўваю, таму што я вельмі часта, амаль ніколі, я не выкладваю свае тэксты без фотаздымкаў. То бок для мяне гэта як частка. І гэта не тое, што яны там паказваюць, вось я пра гэта напісала, а вось яно, пра што я напісала. Не так. Як быццам бы, вось, я кажу, гэта для мяне як монтаж. Як быццам бы я штосьці яшчэ туды дадаю, нейкі яшчэ такі узровень, не ведаю. То бок я фотаздымкі і фатаграфію, якія менавіта я раблю, разглядаю папросту як частка агульнага наратыва, як, напрыклад, мы ж ведаем, што кіно гэта сінтэтычнае мастацтва, там шмат усяго, і як быццам бы гэта штосьці падобнае. То бок я беру не толькі тэкст, а яшчэ і выяву, так, фотаздымак. І таму я як бы асобна, напэўна, толькі як фотограф я сябе і не лічу, таму і не хожу ні з кім радзіць. Не, я б, можа, параілася. Ну, калі б у мяне папросту быў нейкі добры сябра, фотограф. Ну, па-першае, у мяне і маі сябры, яны ўсе таксама робяць фотаздымкі амаль усе на стужку, і шмат сяброў, якія вельмі добра фатаграфуюць, і не горш за мяне, нават лепш. Таму я, насамрэч, тыя людзі, з якімі я раюся, гэта мои самыя блізкія людзі, мае сябры, таму што ў іх ёсць густ і у літаратуры, і ў фатаграфіі. І я ім з імі раюся. Я паказваю і пытаюся часта, ці трэба гэта браць, ці не. Добра. Я нагадваю, што ў нас ёсць конкурс у нашым стріме, і кожны можа гэту кніжку выйграць, калі задасць цікавае пытанне. Ці ёсць у нас увогуле пытанне? Ці ўвогуле нас хто глядзіць? Можа, тады агучым пытанне? Можа, у нас будзе такі суфлёр, дублёр за кадрам, які нам будзе крычаць. Пытанне ад тарналіцкага юзера. Юля, у пошуках чаго ты знаходзішся ў сваёй творчасці і што намагаешся ўсё ж падшукаць? У пошукі грошай і намагаюся іх все ж такі адшукаць, каб здымаць кіно. Сумны жарт беларускіх творцаў. Насамрэч, калі так сур'ёзна, то, канешне, я думаю, што Тарас не пра гэта, напэўна, пытаўся, але, канешне, шмат чаго, колькі б я не знаходзіла чагосьці цікавага і колькі б у мяне не было маіх асабістых магчымасцей штосьці зрабіць, я маю на ўвазе інтэлектуальных, то калі, напрыклад, вось проста, калі мы берем кіно, то ты адзін нічога не зробіш. То бок мала чаго зробіш, ты вельмі абмежаваны, з літаратурай тут прасцей. Я бы не сказала, што я, калі мы зараз пра кнігу размаўляем,
про літаратуру. Я б не сказала, што я у літаратуры чагосьці шукаю. Напэўна, пакуль все, што ўжо адшукана, як бы яно ёсць, я пакуль хацела бы проста неяк яшчэ дапісаць тое, што пішу, збіраюся дапісаць. Але я думаю, вось, я зразумела, напэўна, пра што гэта пытанне, у пошуках чаго. Вось, у пошуках праўды, я ўжо пра гэта пісала. Калі глобальна, гэта можа пра той прынцып, чаму я пачынаю штосьці рабіць, я хутчэй, вось тое, што я заўсёды шукаю, я шукаю нейкія факты, можа, я пабачу нейкую асобу, нейкае месца, маленькую станцыю, калі буду праязджаць на цягніку. І вось, ну, проста часам я штосьці бачу і бачу, што ў гэтым ёсць нейкая праўда агульная, якая не толькі пра гэты адзіны факт, пра гэтага адзінага чалавека ці пачутую размову, а гэта штосьці нам кажа нейкую праўду агулам пра жыццё, пра чалавека, пра яго душу і так далей. Таму я думаю, што вось я знаходжуся ў пошуках гэтых фактаў, якія у сябе садзержаць. Але гэта гучыць неяк, ну, праўда, факты, гэта, ну, калі мы кажам пра паэзію некую, пра творчасць, так, гэта вельмі, ну, спецыфічна, скажам, такі азначэнне таго, што ты робіш. Улічваючы, што мы жывем зараз у часы постправды, фейкаў і ўсё такое, шукаць гэтую праўду. Як бы я разумею, пра што ты кажаш, але гэта гучыць неяк юрыдычна вельмі, ведаеш? А я вось наўмысна гэтыя словы выкарыстоўваю, таму што я не хачу, як бы, гэта занадта рабіць, ну, як бы паэтычна, наўмысна. Ну, як бы, у мяне, можа, такі трошкі прынцып, калі я штосьці пішу, мне падабаюцца гэтыя словы, тым, што яны канкрэтныя. Таму што факт, вось, я кажу, менавіта факт, не нейкі образ, а вось я бачу, як стаіць нейкі мужчына ці жанчына на прыпынку. І вось тое, у чым ён апрынуты, якое зараз надвор'е, я не ведаю, тое, што ён трымае ў руках, тое, як ён глядзіць, гэта ўсё разам факт. І у ім можа быць праўда, вось якую мне хочацца апісаць, таму што я разумею, што гэта не пра гэтага адзінага чалавека, а вось штосьці тут ёсць такое. Метафізічна. Ну, у нейкім сэнсе так, таму я і кажу пра філасофію, што можа проста для мяне гэта не мастацтва ў тым сэнсе, што я хочу штосьці прыдумляць. Мне наогул як прям прыдумляць ці крэатывіць, я не люблю гэтае слова, не хочацца. Мне вось менавіта хочацца, вось як ты кажаш, неяк як быццам бы ці я займаюся даследаваннем, можа гэта лепей нават гэтае слова, чым філасофія, яно таксама можа занадта для кагосьці выглядае такім возвышаным, а можа вось як быццам бы я даследчык, вось для мяне гэта вось так. І больш як бы так сарамліва гэта, чым філосаф. Даследчык, вось так. Спынімся на гэта. Вось зараз вырашылі, я даследчык. Книга называется «Каждый видел этот город в каком-нибудь другом месте». Гэта про ностальгію, ці гэта про памяць, ці гэта про што? Про дэжавю? Про што гэта назва? Даследчык. Ну, гэты сказ, гэта апошні сказ аднаго з вершаў. Ён тут так і атрымалася, што ён тут першы самы. І быў напісаны досыць даўно. Гэта адзін з першых вершаў, якія, ну, па храналогіі у гэтай кнізе. А вось ведаеш, можа таму там і ёсць гэтая фраза, можа таму так і называецца гэтая кніга, таму што калі я вось зараз зразумела, пачну тлумачыць, то я гэта вельмі, ну, прымітывізую, як бы спрошчу. То бок часам вось трэба гэта так і пакінуць, таму што насамрэч, калі мы штосьці спрашчаем, гэта часам нас толькі аддаляе ад разумення праўды. Часам вось не трэба імкнуцца сказаць штосьці проста. А вось як яно ёсць, так яно ёсць. Таму што каждый видел этот город в каком-нибудь другом месте. Можа гэта
больш гэта ўкладзена, ну гэта я не магу сказаць, гэта там можа трошкі пра памяць, можа і трошкі пра метафізічнае, таму што гэта штосьці трошкі не канкрэтнае, не ведаю. Вось зараз пачынаю тлумачыць і адразу разумею, што яно неяк губляе сэнс, губляе праўду. Добра, тады давай пра твоё паходжанне, пра ўплывы ландшафту на тое станаўленне, пра Мозыр, твою радзіму. Гэта таксама горад, які ты часам хіба можаш недзе бачыць, і якога вельмі шмат у тваіх тэкстах. Я нават ніколі не быў, але вельмі захацеў, калі вось і чытаў, і рабіў буктрэйлер да твоей кніжкі, бачыў гэтыя кадры. І сапраўды гэта ўсё нібыта такое вельмі універсальнае, гэта такой беларускі Мікіко. Ты глядзіш на гэтую праўду, на гэтыя вобразы, і нібыта ты гэта ўсё бачыў, быў. Нават часам у Польшы гэта можа быць, не абавязкова нейкія беларускія гарады. Дык пра Мозыр распавядзі, куды б ты адразу прыехала, вось прыехала ты ў Беларусь, які горад ты паехала, і калі гэта быў бы Мозыр, што бы ты там наведала? А вось ты яшчэ сказаў, што гэта мая радзіма, але я ж там не нарадзілася. Так, мы прыехалі ў Мазыр, калі мне ўжо, ну, дарэчы, калі мне пэўна гадоў 5 было, з Гусева, ён таксама згадваецца у кнізе, ну таксама маленькі горад, але не ў Беларусі, у Калінінградскай вобласці. І насамрэч, калі бы для мяне гэта, напэўна, штосьці, яны нейкае падобнае значэнне маюць для мяне. Ну, канешне, калі б я прыехала ў Беларусь, я у першую чаргу паехала б у Мазыр. Давай, правядзі нам віртуальную экскурсію, куды ідзем, што робім? Да я не ведаю, ось я нават зараз не ведаю, а ці там ужо ўсё ж такі прямо да Мазыра, там штосьці зрабілі са станцыямі, там уже як быццам бы туды ходзяць цягнікі, але я да канца не разумею, ці там гэта зручныя станцыі ці не, таму што там так атрымлівалася, што часам больш зручна прыехаць у Калінкавіч і даехаць на аўтобусе да цэнтра Мазыра. Ну, напэўна... Кажуць, зараз ёсць прамы цягнік. Ну так, не, ну ён уже, напэўна, так давно, просто я уже нават не памятаю, калі ён там з'явіўся. Я нават вось не ведаю, не памятаю, на якую ён станцыю прыязджае, куды б я там прыехала. Можа, нават на тую станцыю, дзе былі зняты асноўныя кадры вось майго фільма «Заўтра», тому што там таксама вось станцыя Мазыр, яна раней там была. Прывітанне ўсім са станцыі Мазыр. Напішыце ў нашым чаціку, хто там быў. Ну так. Хто там, што Ну я бы, рабіў. напэўна, хацела праехаць па масту, але там зараз новы мост. О, дарэчы, гэта добрая у нас будзе нагода распавесці, што ў той дзень самы, калі выйшла кніжка, Лукашенко адчыніў мост у Мазыры. Гэта быў той самы дзень. Новы замест старога. Новы замест старога. І апошні якраз верш быў прысвечаны, так? Так. Гэтаму масту. Таму, як бы, вось... Якога ўжо няма. Што робіцца ў Беларусі той самы час, што мы робім тут з нашым мастом. З тым самым мастом. Супадзення, не думаю. Ну так. Я вось, дарэчы, часу любіла, калі я прыязджаю вельмі рана на прамаставую, і там вельмі доўга чакаць аўтобуса дадому, і не хочацца там, не ведаю, гадзіну стаяць, і калі няма важкіх рэчаў, то я любіла пешкі пайсці з прамаставой. Так вось, на пачатку ты ідзеш уздоўж ракі, потым пачынаеш падымацца там міма самалёта, тому што я там у тым раёне далей за самалётам жыву. Ці можна праз аўраг прайсці. У вас там, я ведаю, ландшафт такі даволі незвычайны для Беларусі, што там шмат гэтых халмоў, пясчанікаў нейкіх, кар'ераў. Так, то, што ты хацеў сказаць наконт уплыву ландшафта, гэта вось цікава, што я ж, атрымліваецца, ну вось жыла ў Мазыры, там, калі вучылася ў школе, так далей, не то, што шмат дзе была. І я потым, калі пачала прыязджаць у іншыя гарады, усё часам не магла зразумець, што ў іх не тое, чаго ў іх не хапае, чаму я адчуваю, што вось нейкія іншыя, не толькі таму, што гэта іншы горад. І зразумела, што калі я прыязджаю ў горад, у якім няма ландшафту, то як быццам бы для мяне гэта штосьці не тое. І што ўсе гарады, якія мне больш за ўсё
спадабаліся, я потым зразумела, і я думала, чаму яны мне ў нейкіх момантах нагадваюць Мазыр. Напрыклад, калі я была ў Марселе, я па яму хадзіла і думала, ён падобны на Мазыр, а потым зразумела, што гэта праз гэтыя халмы. Вось, і я вельмі люблю такія гарады, якіх ёсць ландшафт. Ён штосьці вось таксама дадае нейкае, як быццам бы ў гэтым таксама ёсць нейкая паэзія, у тым, калі гарызонт не цалкам роўны. Павінен быць туман, я так разумею, той дзень, калі ты там будзеш. Ну, Пажадана. так, пажадана. Давай яшчэ вось гэты верш апошні, той самы. Мгм. Припять превращается в туман, рыбаки превращаются в тени. Осенью домой возвращаюсь на ощупь. Ну, І так. треба, не ведаю, гучыць як тост. Так, так, ну я кажу, я не ведаю, што каментаваць, тому што калі пачнеш каментаваць, то як быццам ужо ўсё разбурыцца. Ну я не читаю даўгі, бо гэта Ну у нас так, няма зразумела. на гэта Так, так. часу, але усіх заклікаю, каб набывалі кнігу. У выдавецтве мяне няма на сайце. Чорная пятніца, мы памятаем, і можна за зніжкай набыць. І шмат іншых добрых кніг. Ты, дарэчы, чытала нешта яшчэ з мяне няма? Ну Які так, тебе чытала. топ? Які топ у цябе, распавядзі? Што Топ. спадабалася? Я магу распавесці, што мне вельмі Мгм. Сцяпана кніга спадабалася. Владимир Сцяпан, так? Я яшчэ не прачытала. Вось, яна... Чакаю свайго часу. Вось, дарэчы, я раю, таму што, ну, мне падал... Ну, як бы, я не вельмі ведаў, што я буду чытаць, і яна нібыта такая сціплая, вельмі простая, як і твая, мне падаецца, у нейкіх сэнсе, што яна, ну, як бы, даволі... Але там, вось, ёсць некая, як бы, як ты кажаш, правда такая, вельмі хрупкая, якую цяжка зафіксаваць, і яна в этом сэнсе такая празрыстая, вельмі, не ведаю, мне вельмі спадабалася. Ну і, канешне, Пашы кніга ў маім топе. Ну так, ну можа вось у мяне будзе таксама такі топ, тому што я яшчэ Сцяпана не чытала, у мяне дома ляжыць, шукаю свайго часу, але мне адразу гэтая кніга спадабалася і сваёй назвай. Мы ж пра кнігу Ваўка, так кажам, каб я не паблытала, так? І сваёй назвай, таму што я таксама люблю нейкія такія словы. І вось гэтым малюнкам, які мне, вось, дарэчы, ён мне нагадаў, ну, вось, нейкую праўду. Калі вось ты бачыш такі вось пейзаж, ты ў ім бачыш нейкую праўду, там дзесьці нейкія вароны сядзяць, там сметнікі стаяць каля нейкага шэрага дому, там, калі зрабіць кадр трошкі шырэй, там яшчэ нейкая будзе машына стаяць, такая, якую ўжо, як гэта, уключылі, яна як абагреваецца, штосьці такое, і там нейкі сядзіць мужык, чакае, калі яна сагреецца і выйдзе за ім жонка, і не паедуць на працу. Ну, карацей, я убачыла і адразу неяк штосьці такое уявіла, таму мне захацелася прачытаць. Ну так, не, ну напэўна, просто не ведаю, як быццам бы гэта можа будзе трошкі предвзята, што гучаць. Не, ну мне напэўна, калі прям вельмі шчыра, то мне напэўна з усіх кніг, якія я чытала, вось так падабаецца больш за ўсё кніга Пашы, куда-нибудь приезжать, что-нибудь делать и уезжать, сваім стылем, тому што там ёсць гумар. Гэта наогул вельмі складана, вось мне падаецца, і ў кіно, і проста з гумарам працаваць. Проста жартаваць, гэта можа і нармальна. А вось штосьці... І калі там ёсць і гумар, і меланхолія, і штосьці такое, што кранае. Мне гэта нагадвае, напрыклад, фільмы Вуді Аллена, калі і смешна, і сумна, і неяк кранае вось гэты галоўны персанаж, і яго вось гэтыя унутраныя развагі. Яшчэ мне вельмі спадабаўся там гэты прыём з вершам у канцы кожнай часткі. Як быццам бы гэта яшчэ такі нейкі новы ўзровень сэнсу. Ну, не сэнсу, а з пункту гледжання формы. Я маю на ўвазе не ў тым сэнсе, што нейкая метафора, а вось проста нейкі яшчэ ўзровень дадае гэтай кніжцы, таму так, яна мне, напэўна, пакуль больш за ўсё падабаецца. Ну вот, закликаем набывать не только книгу Юли «Каждый видел этот город в каком-нибудь другом месте», але яшчэ іншыя кнігі выдавецтва «Мяне няма». Так. І мы ведаем, што ў іх шмат таго, што зараз называецца аўтафікшаном. І у цябе было таксама сваё стаўленне да гэтага і слова, і да гэтага напрамку, да якога таксама можна цябе і залічыць. Распавядзі, што ты думаеш пра аўтафікшн. Ну, я думаю, мяне
прям так наўрад ці, таму што я думаю, што ўсё ж такі, калі часам ёсць ужо нейкая форма ў таго, што пішаш, і ўжо нейкая такая, нейкі такі ўжо ўзровень фільтрацыі матэрыялу і самого аповеду, што гэта ўжо так да аўтафікшана складана аднесці. Чаму? Ну, то бок, ну, гэта я табе так адсылала свае развагі. Мне падаецца, што ўсё, што ад я пішацца, і нават калі гэта пра, ну, са свайго жыцця, пра падзеі свайго жыцця, пра тое, што я там сама бачыла, я ж там часта пішу, я там штосьці пабачыла, я ўвідзела, то гэта не значыць, што гэта аўтаматычна аўтафікшн, і наогул вельмі шмат пісьменнікаў ва ўсёй гісторыі літаратуры пісалі ад сябе, і нават калі гэта было не ад сябе, яно ўсё роўна магло быць, яны ўсё роўна маглі адштурхоўвацца ад падзей свайго жыцця. Але мне падаецца, што можа быць, я так як дылетант свае проста развагі скажу, што можа аўтафікшне там ўсё ж такі я і падзеі свайго жыцця і свае асабістыя пачуцці, яны вось на самым першым плане, і можа гэта быццам бы такая як сверхзадача гэтага пісьма. А у мяне, я думаю, што не так, то бок ведаю, што не так, таму што я больш такі, як назіраю, і нават імкнуся не вельмі сябе там паказаць і можа расказаць. Там нават можа падавацца, гэта ж таксама такі прыём. Калі я пішу, што, напрыклад, я штосьці думаю или я штосьці бачу, гэта ж як бы насамрэч, можа, я так і не думаю, не бачу. Я гэта пішу для таго, каб... Праўда. Не, так вось, таму што не аба мне праўда. Вось якраз такі пра тое, што гэта не аўтафікшн, таму што там, ну, няма, там не на першым плане праўда аба мне. Там на першым плане тое, за чым я назіраю. Вось, таму, а ад я пішу, можа, таму што проста мне так зручней, так атрымалася, мне так падаецца больш натуральна. І, ну, карацей, напэўна, гэта, я бы сказала, не аўтафікшн, таму што там, насамрэч, я думаю, там мяне не так шмат. Мяне няма. Так, насамрэч, мяне там няма. Добра, зараз, ці ёсць у нас яшчэ пытанне з нашага стрыму? Можа, хтосьці хоча гэтую кнігу выйграць? Нагадваю, што за лепшае пытанне можна гэтую кнігу атрымаць у падарунак. Тут не тое, што пытанне, тут на станцыі размова ідзе ў каментарах. Каментатор кажа, што станцыя называецца Мазыр, з такім смайлікам, а другі каментатор кажа, што перайменавалі станцыю Козінкі і станцыю Мазыр у Мазыр паўночнай, і зараз тое, што было Козінкі, зараз гэта Мазыр. Ну вось, я скажу, там зараз паперайменоўвалі, я скажу, я гэта ўжо яшчэ не запомніла, каб так вось называць гэта, ну так, таму там трошки зменілася. Мазыры, всё, залезь на дно. Не так проста. Глядзі, у мяне ёсць яшчэ такі эксперыментальнае пытанне, не ведаю. Трэба спачатку спытацца, як ты ставішся да такого. Ці ты карыстаешся чатам GPT і, ну, вось у сваёй працы, і вось гэтыя ўсе тэхналогіі? Бо, ну, наколькі гэта вось твой інструмент? Вельмі рэдка, насамрэч. Я амаль не карыстаюся. Я толькі нядаўна пачала аб ім так трошкі згадваць, але толькі па такіх практычных жыццёвых пытанняў. То бок я зараз не сама сиджу, шукаю, дзе танней замовіць, не ведаю, парашок для прання, а такая, скінь мне, калі ласка, лепшы парашок, які там розныя плямы выводзіць, і каб па лепшай кошце, каб замовіць у Варшаве. Ну, як бы я больш па такіх справах карыстаюся. Ну, так, для сваёй творчасці. А проста, ну, навошта мне тады яшчэ? Я хачу, каб, як дзесьці я прачытала, і таго ж меркавання прытрымліваюся, я хачу, каб чат GPT за мяне рабіў ці штучны інтэлект, не ведаю, прыборку дома, вось, я кажу, замаўляў парашок, замаўляў прадукты, а вось творчасцю я хачу займацца сама. Гэта тое, што я хачу сабе пакінуць. Ну, я са сваёй працы, напрыклад, ты аплікейшн і ўсё такое, вось, яно вельмі зручна, дарэчы. Я ў працэсе старавер, я нават забываю, я сижу свае мэйлы яшчэ да гэтага часу, па паўгадзіны сяжу, пішу там штосьці. Я реально нават забываю у гэтым сэнсе. Ну, вось. Таму мой эксперыментальны такі, нават не пытанне, глядзі, я
попросіў у чата, каб ён напісаў верш у стылі Юлі Шатун. Мгм. Зараз я яго прачытаю, Ой, а ты скажаш, чаму твои вершы зусім не такія. Добра. Табе можа будзе смешна, што вось ведае пра цябе чат, таксама пра твою Мне ж творчасць. страшно стало. Ну ладно, давай. Ну, ён Я караценькі. заўсёды боюсь, што пра мяне Не, ён верш Добры. спрабаваў пытаць. Вось, мы ацэнім зараз. В тумане Мозыря мост, как забытое стихотворение. Мягкие изгибы стали забывают, как вести ко мне дорогу. Я иду на ощупь, на шаги, тайна между светом и дымом. Я свидетель с фотоаппаратом, я наблюдатель и записываю. Я думаю, даже не стоит все читать, потому что, ну, в таком стиле. Давай конец. Я не создаю мир, я фиксирую его дыхание. Стены домов, ветви деревьев. Город, растворяющийся в моих мыслях. И может это и есть моя поэма. Монтаж из мгновений, из пустоты. Где мост исчезает и дорога ведет дальше. Ибо тот город, который видел каждый, он ждет, чтобы быть увиденным заново. Чому гэта дрэнны камп'ютарны верш? Не, ну там насамрэч яшчэ частка нейкіх фраз. Украл у тебя. Да, нет, не у меня, там штосьці было з інтэрв'ю. Так? Ну хіба, ну я туди йому кормив некую інформацію. Як быццам бы трошки чи даваў Нешта чуў дзесьці. так, нейкія... Ну там мне падаецца відавочна, як быццам бы занадта, як паэтычна, калі там я часам просто цікавілася, таксама прасіла штосьці там чат мне напісаць. І вось так, як вось ён і піша, ведаеш, як такая, не ведаю, як реклама піва, можа, што мы глядзім, як гэтая белая пена і льецца праз празрыстае шкло. Ну, ведаеш, так, як бы ў рэкламе піва, да, трошкі. Не ведаю, ну я магу, калі там разабраць можа, по асобку, по нейкім Я тебе дашлю. Так, я магу больш пракаментаваць. А мне падалося, што яно неяк зразумела, што, ну, як быццам бы гэта набор нейкіх асобных амаль фраз. Слухай, ну мы такія часы жывем, што шмат і вакол нас інфармацыі, тэкстаў і словаў, і ну вось неабазаны чалавек, ён ну часам цяжка зразумець, дзе там тая праўда. Мне тут падаецца дакладна. Просто я кажу, калі мы ўсё реально зараз раздрукавалі, я нават калі ты чытаў, я нават подумала, ну чат GPT яшчэ мой хлеб не забярэ. Не забярэ твой хлеб. Пакуль у гэтым сэнсе не забярэ. Якой такі хлеб? Ну той кавалачак хлеба засохшага, які ў мяне ёсць з гэтага, ну ён яшчэ пакуль не забярэ. Ну, у сэнсе, што, мне падаецца, там відавочна, калі чытаў, там было нейкіх парочку добрых фраз. Бездушная машина писала, кампіліравала, а ты чалавек вельмі ўразлівы. Гэта, канешне, адчуваецца, але як вось не згубіць гэтую сваю ўразлівасць у гэтым бушуючым мире. А вось можна яшчэ трошкі, прабач, дадам папярэднай тэмы? Я карацей хацела, каб ён адзін мой верш там доўгі, я не ведала, ці можна такое рабіць ці не, як бы запісаў голасам, ну, каб самой не запісваць. Не для буктрэйлера, а для іншага, потым падумала. А ён напісаў, я не магу гэтага зрабіць, але хочаш, перапішу цябе, як бы іншым спосабам, больш такім, ну, не ведаю, можа, каб все там, як быццам бы, як было б лепей напісана, ён перарабіў, і ўсё, і там як бы знікла тое, што да чаго я вось імкнуся, калі я пішу, каб не было ўсё проста растлумачана. Калі ты проста бярэш і лагічна штосьці тлумачыш, нейкую тэму апісваеш. Я прыязджаю ў горад, але ў мяне такое адчуванне, што яго ўжо няма, таму што і там вось проста як бы лагічна, як бы псіхалагічна ўсё тлумачыш. І вось у чым, чаго не разумее, напэўна, чат GPT, вось гэтай вось метафізікі, як быццам бы. Ён не можа быць метафізікам, як быццам бы толькі чалавек, таму што гэта штосьці, што нельга укласці у гэты як, ну, гэты код, так, і гэта ж такія нейкія, як гэта называецца, ну, тое, з чым працуе штучны інтэлект, алгарытм, вот. То бок ёсць штосьці, што складана укласці ў алгарытм. І праўда. Не змяшчаецца. Ну, вось так, ёсць нейкія рэчы, але гэта тыя рэчы, якія мы не можам назваць, тому што калі назовем, то значыць гэта можа ўжо зрабіць чат GPT. То бок, вось. А калі пра твоё вось гэта, ну, я проста хацела дадаць. Як быць уразлівым, так, і не згубіць сябе ў гэтым жорсткім свеце, дзе чат GPT ўжо за цябе.
Я не ведаю, мне падаецца, што ў сэнсе мастацтва складана згубіць, таму што гэта тое, што я думаю, там ужо апошнім заменіць. Ну, я маю на ўвазе такога больш унікальнага мастацтва, не ў сэнсе зрабіць нейкае такое стандартнае, напрыклад, там відэо рекламнае. Не, калі не пра чат, а ввогуле, што ну вось ты і вайна, і міграцыя, і ўсё. А ты такі павінен быць, ну, мне падаецца, трошкі адчынены свету, каб і гэту праўду бачыць, і назіраць, і пісаць, і фіксаваць. Вось ведаеш, як быццам бы трошкі ў гэтым сэнсе трошкі нужна, трэба дазволіць сябе згубіцца і сябе згубіць. Як быццам бы не... Таму што калі, ну, можа, заўсёды думаць толькі пра тое, як у гэтым свеце... Ну, я ўжо таксама пачынаю як разважаць пра самое тваё пытанне, пра самое гэта слова «не згубіць сябе ў свеце». А ці трэба нам як бы канцэнтравацца на тым, каб не згубіць сябе, толькі на сябе. Я просто стараюся, можа, не тое, каб на сябе канцэнтравацца, а як быццам бы, можа, я не баюся сябе губляць, ці... І можа так, можа, гэта дапамагае быць больш адчыненым свету, таму што калі... Ну, можа, трэба быць не закасцінелым, не ведаю, ну, складана, гэта вельмі такое просто, як быццам, як агульнае пытанне. Лідзія, я звужу, просто мы, як бы, ж іммігранты, нам трэба то, і тут, як бы, весь час галава занята іншымі праблемамі, пытаннямі, і ў гэты самы час, вось, як гэту магію быцця, подых, праўды. Не, ну, гэта складана, канешне, таму што калі б мне гэта атрымлівалася вельмі добра, я б, напэўна, з раніцы да вечара фултайм займалася бы мастацтвам. А я мастацтвам займаюся меншую частку свайго часу, і гэта шмат чым, таму што так, вось усе гэтыя былі змены, пераезды. Гэта нават не пра пошук сябе, а пра пошук таго, як падацца на ВНЖ, напрыклад. То бок ты замест пошукаў праўды і сябе і чагосьці яшчэ займаўся пошукамі нейкіх практычных рэчаў для свайго жыцця, і так, проста губляецца хутчэй час, і яго застаецца менш. Але, ну, я проста стараюся ўжо ў тых умовах проста рабіць тое, што атрымліваецца ў тых умовах, в якіх я ёсць. У нас яшчэ была аб'яўлена тэма калбасы ностальгія. Тут недавно была добрая навіна, што першаму паляку, які перайшоў межу вось з Польшы ў Беларусь, якая недавно адчынілася каля майго роднага Гродна. З 21-го года яна была зачынена, таму гэта такая была навіна і для беларусаў, і для палякаў Падляшша, якія таксама чакалі. І вось яму ад гродненскай правды падарылі там падарунак, набор прадуктовы, там была калбаса ностальгія і шакалад прэзідэнт. І вось я падумаў пра гэту ностальгію, што, ну, вось у нас зараз жыццё такое з прысмакам. Я думаў раней ностальгія, а зараз вось калбасы ностальгія. Я таксама проста шмат пра гэта разважаю, таксама рабіў відэапраект пра гэта. І сярод іншага людзі кажуць, што вось гэта ўсё страданне па мінулым, можа, і не варта увагі, бо гэта, ну, як бы, энергіі патрабуе шмат, а нам зараз энергія для іншага патрэбна. І таму пытанне, памяць груз ці скарб? Я думаю, гэта паміж гэтымі двума словамі не трэба выбіраць. Гэта як бы адначасова і груз, і скарб. Вось тое, што ты казаў пра то, што, можа, не трэба канцэнтравацца на гэтай ностальгіі і так далей. Ну, напэўна, я якраз такі імкнуся не вельмі канцэнтравацца. Як бы я, і калі там казаць пра тое, што я пішу, я не вельмі пішу з пункту гледжання таго, што я па нейкай вось ностальгіі таго, ад чаго я менавіта зараз з'ехала. Таму што, напрыклад, апісваць сваё дзяцінства гэта не абавязкова ностальгія. Ты проста апісваеш нейкі час. То бок можна проста апісваць сваё мінулае, але гэта не значыць, што гэта ностальгія. Можа, напрыклад, у мяне ёсць у нейкім сэнсе, напрыклад, ностальгія па страчаным доме, але гэта не па мінулым. Гэта па тым, што, можа, зараз ёсць, але яно ўсё роўна робіцца страчаным. То бок некаторыя рэчы мы страчваем нават калі яны яшчэ існуюць зараз. І, напэўна, я часам па гэтым ностальгірую. У мяне там ёсць фраза ў адным вершы, што я сумую па тым, каб быць
я скучаю по тому, чтобы быть чьей-то дочерью. И часам можна сумаць па гэтым. І вось калі казаць, што ну так я стараюся не вельмі так канцэнтравацца на гэтай вось ностальгіі, асабліва ну мяне гэта нават трошкі часам, калі я бачу, хаця можа гэта так праяўляецца, як я чытала траўму, што мне нават часам раздражняе, калі я штосьці такое бачу, я стараюся не тое, што зле, а я стараюся нават пазбягаць, напрыклад, не пайсці на нейкае мерапрыемства ці штосьці такое, дзе ёсць нейкія такія ностальгічныя матывы па не ведаю па Менску, па тым вот тыя матывы, якія ў нашым зараз у коле беларусаў. Я стараюся іх пазбягаць, они мяне нават раздражняюць. Але мне падаецца, што ў цябе тут ну шмат такога вось месц з нейкім атмасферай і смакам, з гукам, пачуццём, але это ўсё недзе страчана, недзе ў мінулым. Ну так, не, ну яно было, але глядзі, там же шмат чаго. Мы гэта бачым, ну вось гэта таксама сімптаматычна назва кнігі нават гучыць. Нібыта ты жывеш у гэтым, можа таму цябе так траўматызуе гэта? Ну, ну калі вось цябе не слухаць, а пачытаць, то можна падумаць, што лірычны герой сапраўды ну вось шмат часу жыве нейкім мінулым. Не, ну напэўна я, канешне, напрыклад, калі я ну, па-першае, тут трэба сказаць, што тут верш ад 2018 году. То бок калі я тады іх пісала, я была там. То бок, напрыклад, калі у меня там ёсць верш, напрыклад, пра Менск, але ён у Менску і напісаны. Гэта, то бок калі я гэта пісала, гэта большасць, напэўна, я пісала пра тое, што са мной адбываецца зараз. Можа, там трошкі ёсць пра нейкія там адсылкі там, на нейкія ўспаміны мінулае, але так, для мяне гэта больш пра, можа, пра гэты, як там у цябе было, груз ці скарб, так? Так, груз ці скарб. Вось, можа, пра гэты штосьці, ну, што гэта як нейкі мой груз, але не ў тым сэнсе, што я хачу ад яго пазбавіцца. Але, не, вось для мяне гэта, напэўна, скарб у маёй творчасці, то бок таму я гэта выкарыстоўваю. Для мяне гэта той матэрыял, на які я маю маральнае права яго выкарыстоўваць. Таму што, ну, у сэнсе, вось я кажу, напрыклад, калі мы прыязджаем у нейкае племя здымаць дакументальную стужку, а потым з гэтым фільмам ходзім там па фестывалях нарядна апранутыя, п'ем дарагое віно, большое у мяне пытанні вялікія к этычнасці гэтага. А ёсць штосьці, што мы маем маральнае права выкарыстоўваць, калі гэта, ну, у сэнсе, калі мы былі ў гэтым, калі гэта наша рэчаіснасць, калі гэта наша мінулае, ну, ці маё. І таму, напрыклад, я вось і тут, і ў фільмах я шмат чаго і выкарыстоўваю са сваёй гісторыі. Можа, яшчэ штосьці пачытаем, ці ёсць у цябе нейкі любімы тэкст, ці, не ведаю, штосьці такое, што... Не ведаю, вось твой, есть твой нейкі, твой. Мне зараз складана сказаць. Ну, я разумею, тут усе твае, але, ну, не ведаю, нейкі асаблівы. Ці ты сама там часам так пролістнула і такая, о, неплохо. Видиш, я зараз стараюся не лістаць, у меня есть такое, вось я, напрыклад, і з фільмамі, і з усім, я вось калі гэта ўжо гатовае, калі яно ўжо кудысьці пашло, все, я ўжо больш не гляджу. Таму што я думаю, я зараз штосьці знайду, там, што трэба было зрабіць па-іншаму, я буду хадзіць расстраивацца, таму я реально, вось я гэту кніжку калі беру, я калі нейкія стронкі такой штосьці адкрываю, штосьці там ненарокам бачу, думаю, господи, трэба хутчэй закрыць. Ну, то бок мяне ўжо гэта пачынае траўматызаваць. Ну, я не ведаю, вось ёсць у мяне такое. Я нават, дарэчы, я чытала такую кнігу, я называецца, падаецца, гэта ў гэтай кнізе было, называется «Почему писатели пьют». И там яна пачынаецца з таго, што, калі я зараз не блытаю, калі гэтая кніга, што пісьменніца, выйшла яе кніга, і яна, калі ляціць у самалёце, выпівае спачатку бутэльку віна, а потым першы раз адкрывае ўжо гэту вышедшую нейкі час назад сваю надрукаваную кнігу. Ну, вось. Ну, гэта пра тое, што вельмі складана, калі яна ўжо выйшла. Ну ясна, свежа яшчэ выдадзеная. Але я табе віншую, бо ну, я мару таксама, каб у мяне была і кніга, і фатаграфіі. Гэта вельмі крута, сапраўды. Я спадзяюся, што у тебя так будзе. Я прапаную яшчэ трошкі інтэрактыву дадаць у наш стрым і гаданне па кнізе Юліі Шатун. Вось мы можам замовіць, загадаць некую старонку, страку, і што будзе, але трэба некае пытанне.
Ці ёсць у нас У некае экзістэнцыйнае мяне? пытанне, каб мы на яго адказалі тваёй кніжкай? Можа, у нашага суфлёра ці ёсць там нейкія пытанні? Мы адкажам вось Питання у Ютубі. Ну і що там за пытанне? А, ты даслаў, добра. Ёсць пытанне ў Ютубе, я зараз яго прачытаю. Будзем А адказваць з потым мы кніжкі ці пагадаем, самі? да, з кніжкі. Так. О, успамін, ці гэта надзейны грунт для стварэння кнігі ці фільма? Успамін? Да. Ты адкажы, а потым мы А, з кніжкі паглядзім, што ну, яна Думаю, адкажа. так. Тут залежыць ад таго, які гэта ўспамін. Але Ці надзейны грунт для стварэння кнігі? грунт так, добры. Ну, у сэнсе, а як? Надзейны, бачыш? І Такое надзейны. слово Ну, надзейны. глядзіце, мы жа не, як сказаць, мы, таму што мы займаемся творчасцю, мастацтвам, мы маем права не быць дакладнымі да канца. Нават калі кажуць пра аўтафікшн, насамрэч у сваіх вершах я нават часта штосьці змяняю, нейкія факты не тыя, на якіх я раблю, не тыя, якія звязаны з праўдай, а як бы ну штосьці змяняю, каб ну проста па-іншаму гэта, то б гэта было не прям так ці не прям, ну вось, таму гэта нармальна, нават калі ты памятаеш штосьці, але яно так не было, гэта не важна. Це Калі будзе яно правда. прыходзіць, ну у нейкім сэнсе так, тому што ну мастацкая правда, яна ўсё роўно можа быць, таму так, ну гэта не адзінае, на чым будаваць, але ну так, я просто нават не бачу у гэтым ніякіх мінусаў, чаму б не. Вось, напрыклад, на ўспаміне, напрыклад, грунтаваць расследаванне нейкага забойства, можа і складана. А, і тое, вось сведка ўжо дапрашваюць, што вы там памятаеце. То бок нават на ўспамінах часам вось людзей абвінавачваюць, садзяць у турмы. А тут проста верш напісаць, канешне, можна. Адзіны грунт лічыш. У нас толькі, ну, я як дакументаліст могу сказаць, што это лічы адзіны грунт, з якога можна нешта ўвогуле збудаваць. Так это адзіны грунт усяго. Калі б у нас не было памяці, я думаю, адзіны надзейны. Ну, адзіны грунт усяго. Успаміны. Ну. Добра, у нас ёсць яшчэ пытанне, але мы зараз паглядзім, што кніга нам адкажа на гэтые пытанне. Давай не будзем там называць нічога, просто я пытанне пра ўразлівасць. Тыцну, Як вось быць так, вот что. уразлівым? Я увидела, как ее созревший виноград падает на землю и гниет вместе с листьями. Как сыреют и портятся кабачки и грецкие орехи, а кусты ярко-фиолетовых цветов папа срезает и выбрасывает перед зимой. Это адказ на якое пытанне? Ці надзейны грунт. Грунт надзейны, з яго растуць кабачкі. Зямлю удабряюць, да? Грецкія Удабряюць, орехи да. і кусты Да, грунт там, цветов. ну все, значит, Всё надзейны. нормально з Реально, грунтом. ідеально Так, яшчэ падышоў пытанне. адказ. Вось, все, бачыце, кніга вельмі зручная нават у такіх... Там нават і вось пра то, як нейкую гаспадарку весці, калі у вас ёсць дача, там нейкія ёсць парады. Парады ад бацькі. І ад бабулі, так. Ёсць нейкія практычныя парады. Ёсць пытанне яшчэ. Юля, раскажы, як зразумець, што ты гатовы для кнігі? Як адчуць, што твае тэксты вартыя таго, каб пайсці ў свет? І ці можа выпусціць кнігу перфекцыяніст? І ці адносіш ты сябе да перфекцыяніста? О! Напісаў нейкі перфекцыяніст. Бачна. Трывожны. Там все, напэўна, без памылак, все запятыя на месцы, все прабелы на месцы, перфекцыяніст. Так, ну, як созрeć да кнігі, так, ну, ці варта іх у свет пускаць? Я не ведаю, як у іншых, так гэта ж вось як у мяне. Ну, няма такога. Гэта для мяне, ну, у сэнсе, я ні для чаго не созревала. Ну, па-першае, што мне ж прапанавалі, сама б я не прыйшла, але я не ведаю, можа, проста вось не трэба хадзіць і думаць заўсёды, што калі я там да чагосьці буду гатовы, тады, напэўна, просто патрошачкі рабіць тое, што хочацца. Гэта ж такімі маленькімі крокамі, у тым сэнсе не то, што я сидзела, нічога не рабіла, так, ну все, цяпер мне трэба кнігу. Ну, я просто выкладвала ў свае соцсеткі свае тэксты, вершы. Ну, усе ж людзі штосьці выкладваюць. Вось я выкладваю у сваім такім стылі, свае фотаздымкі, просто ў сябе ў соцсетках. Гэта ж нармальна, да гэтых не трэба рыхтавацца. Вось і ўсё. А потым, ну, дзесьці там апублікавалі нейкі мой верш, таксама прапанавалі. Я думаю, ну, калі людзі, якія ў гэтым разбіраюцца, прапаноўваюць, я б жа ім, як сказаць, я мне не таму, што яны мае не ведаю родственнікі нейкія, а самі прапанавалі, яны ў гэтым разбіраюцца, значыць, падыходзяць. А чаму б не? Па-першае, ёсць вершы разныя, камусьці адно падабаецца, камусьці іншае, напэўна, камусьці маё спадабаецца. І, ну, а потым яно проста неяк так само
павольна і падыходзіць. Ну проста прапанавалі, а чаму мне адмаўляцца? Не, ну, в Ось. сэнсе, што не, канешне, ну не Ну. кожнаму прапаноўваюць, і гэта таксама трэба вырашыць. Адно справа, што там пішаш для сябе, другое там стол ці там Facebook, это ўжо таксама наступны крок. Але калі ты робіш гэта сістэматычна і доўга, але перфекцыяналісту, в сэнсе чалавеку, які вельмі так ставіцца хіба крытычна да сваёй творчасці, як вы зразумець, што ну все, можна пускаць у свет. Ну, у меня вось, напэўна, вось гэта я вось гэты этап быў хутчэй пра тое, калі я пачала выкладваць у Facebook, па суці. Можа, нават у Фейсбуке мы вершы больш людзей пабачыла, чым яшчэ зараз пабачыла і прачыталі ў кнізе. Ну, напэўна, я перфекцыяніст, і раней была больш перфекцыяністам, што я зразумела, калі я буду да ўсяго так падыходзіць, я ніколі нічога не зараблю. Вось. І проста таму я вырашыла, што вось я ўсё раблю, як у мяне атрымліваецца. Хочаце чытаць, хочаце не чытаць. Ну, вось так. Па-першае, па-другое, важна ж, каб, я думаю так, вось калі мне самой падабаецца, і то ўсё. Ну, як бы, таму што, як сказаць, ну, галоўнае ж, як бы, я гэтым займаюся у свой вольны час, мне за гэта ніхто не плаціць. Таму, калі мне гэта падабаецца, я гэтым займаюся. То бок, я да гэтага проста так не стаўлюся. Дазволіць сабе быць гатовай, там, сазреваць, яшчэ штосьці. Я да гэтага стаўлюся, як іншыя ж людзі не думаюць аб тым, калі яны, напрыклад, проста свае фотаздымкі з адпачынку і нейкі допіс пра то, як ён прайшоў. Вось для мяне гэта тое самае. Проста я ў іншым сваім стылі раблю. Я не выкладываю, а вось, ну, пішу проста ў сваім стылі аб тым, аб чым мне хочацца. Тое самае робіць вельмі шмат людзей, таму я да гэтага не стаўлюся з чымсьці такім вось вельмі. Таму што я кажу, я гэта раблю проста ў свой вольны час, мне за гэта ніхто не плаціць, як быццам я нікому нічога не абавязана. А яшчэ пра перфекцыянізм. Пасля кіно мне прыйшлося адмовіцца ад перфекцыянізму, таму што, ты разумееш, тое, у якіх умовах я там стварала кіно, ну, проста прыйшлося адмовіцца. Я нават зараз шкадую, што я была занадта перфекцыяністам, і, напрыклад, калі яшчэ была ў Беларусі, і больш мне ўсё было зразумела, я не зрабіла яшчэ больш фільмаў менавіта за гэтага перфекцыянізму. Я зараз думаю, трэба было рабіць вось як тое, што мне зараз ёсць, тое, як у мяне зараз атрымліваецца у справе рэсурсаў, так і трэба было рабіць. Таму у параўнанні з тым, як фільм, я думаю, я бы хацела, як ён бы мог быць, калі... Падыход кончанага кіно, мы нагадаем. Не, так вось наадварот. Пасля таго, як мне прыйшлося, таму што на кіно гэта ж зусім іншая вытворчасць, гэта як нейкі завод, па суці. Ты як дырэктар завода, калі ты здымаеш фільм, то у гэтым сэнсе з літаратурай усё зусім па-іншаму і нашмат прасцей, таму што ў мяне слоў ніхто не адбярэ. Мне не трэба плаціць, каб у мяне былі ўсе словы, якіх я хочу выкарыстоўваць. І таму, ну, як прадукт кнігу зрабіць з такім перфекцыянісцкім падыходам нашмат прасцей, чым зрабіць кіно. Таму я кнігай на 100% і задаволена. Можа, таму што ўжо пасля кіно уже як бы складана мяне з чымсьці дабіць. Так. Мне ўжо ўсё падабаецца. Я реально лічу, што тут няма да чаго прыдрацца ў гэтай кнізе. Вось реально. Мне проста трэба ў кінатэатры слайд-шоу, як кіно можете чытаць, можете не чытаць, але галоўнае набывайце. Ну так. Яна проста ж прыгожая. Ну, кажу, такія колеры, гэта мой любімыя сіні колеры. Так я кажу, што яна настолькі для мяне ідэальная, што я кажу, можна ў кіно слайд-шоу з гэтай кнігай паказваць проста замест фільмаў, таму што яна больш ідэальная, чым усе мае фільмы. Ну, я зараз жартую, зразумела. Ну, у тым сэнсе, што у літаратуры шмат складаней, каб штосьці прям ужо не атрымалася не па тваёй віне. Нам трэба закругляцца, я лічу. Так? Так, напэўна, людзі зразумелі, што я жартую, но я ўжо хвалююся. А я, дарэчы, хацела сказаць, што я, можа, так занадта захейтила ChatGPT, можа, он не можа штосьці нармальна напісаць. Ну, просто калі будзе гэта паўстанне машын, каб на мяне ніхто бочкі не каціў. Ну, я хацела сказаць... Не, яго трэба ж трэніраваць, я думаю, што таксама робіцца не так з наскоку, што напішы верш. Так, можа, штосьці можа, гэта можа быць цікавая з'ява. Я, дарэчы, памятаю, що даўным-даўно, гадоў 10 таму, была нейкая аплікацыя ў соцсетцы ВКонтакце. Там яны типа з тваіх статусаў рабілі нейкія вершы. Ну, як быццам бы. Ну, то бок гэта ўжо даўно існуе метадам кампіляцыі, штосьці як быццам бы зрабіць, заўсёды будзе асэнсаванае, але
Не, ну я думаю, але у аўтараў яшчэ ChatGPT не сможа зрабіць як аўтары, таму што я чытала адзін артыкул, і там было пра тое, што ну так, таму што такая вось творчасць менавіта унікальная мастацтва з-за таго, што якраз такі яно будуецца на тым, каб зрабіць менавіта штосьці новае, штосьці, што не алгарытмічнае, штосьці, чаго яшчэ не было, штосьці, што нават ірацыянальнае, што складана лагічна апісаць, менавіта таму гэта складана зрабіць на тым узроўні, як гэта зробяць добрыя мастакі ChatGPT, што гэта будзе апошняе, што ён зможа забраць у чалавека. Таму калісьці мы разбагацеем з табой. Калі ўсё будзе рабіць штучны інтэлект, а толькі творчасць застанецца ў чалавека. Пра што марыш напісаць у будучыні? Ну, тады давай проста, пра што марыш у будучыні? Я думаю, адказ мы ведаем. Разбагацець. Не, ну я ж што... Пра што марыш напісаць у будучыні? Ну, не магу сказаць, што я прямо мару. Я бы хацела, каб у мяне атрымалася гэта не так доўга рабіць. Я вось хачу і трошкі пішу пра мазыры, пра гусю. Зноў мазыр. Так, ну, але там ён проста ўзгадаўся, а там гэта глобальна пра нейкі перыяд часу. Ну, але гэта як бы не краязнаўчыя будуць тэксты, так кажу, зашыфравана, але пра нейкія падзеі, звязаныя з гэтымі гарадамі. Таму што вось калі я пра іх не напішу, пра гэтыя гарады, то хто яшчэ напіша? У меня з'явілася ідэя фільма таксама з мазыром. Ну, з такім мазыром, ведаеш, такі, які ты бачыў паўсюль, які можна зняць недзе ў іншым горадзе. Фантомны мазыр. Ну, але ёсць у мяне таксама герой і ідэя, таму не размаўляем. расслабляйся. Добра. Добра, ну што, мы тады... Лепшае пытанне. Так. А ці ўсе пытанні мы прачыталі, каб выбраць лепшае? Можа, там 2 было? Ці 3? 2 нам задаў Тарас, яму ўжо можна за актыўнасць хаця бы. Ну так, я-то думаю, чаму, я загадала, там за кніжку але ёсць бясплатная. яшчэ пытанне пра вось ці гатовы як кнігу і перфекцыяністаў. Другое пытанне было. Яшчэ раз? Пытанне, як зразумець, што ты гатовы для кнігі, адчуць, што твае тэксты вартыя таго, каб пайсці ў свет, і я думаю, што я адказала. Да, не, пакажу, што вось у нас гэтае пытанне, потым пытанне пра грунт, і яшчэ было одно пытанне Тараса, так? Каму мы кнігу? Каму кнігу? Якое пытанне кнігу атрымоўвае? Я цяпер не магу вырашыць, як бы, быць аб'ектыўным журы, таму што я ўжо аднаго чалавека ведаю, хто запытаў. Ну, просто тады не кінакрытыку можаш падарыць кнігу. Ну, так. Ну, я не ведаю, таму я не ведаю, як даваць гэта не Или можна наадварот не даваць Тарасу? Таксама можа быць як предвзято. І даваць і не даваць уже предвзято, я ўжо не ведаю. Ці давай, ну, як бы, каму, да? Ну, давай. У нас ёсць Тарас, і ёсць яшчэ одно пытанне. Мне, насамрэч, пытанне пра грунт спадабалася. Яно такое проста, што можна паабмяркоўваць. Ну, все, тады, значыцца. Паабмяркоўваць, проста над кожным словам надо падумаць, ці дастатковы грунт памяць. Ну, просто гэта цікава. А ці ёсць яшчэ якісь іншы грунт? І так далей, і так далей. Ну, просто што гэта... Добра, то кніжку вось гэтую... Не, я цяпер хвалюся, што Тарас пакрыўдзіцца, таму я не вырашаю. Так это і было яго пытанне таксама. Так? Да. Тады... Все нормально. Не пакрыўдзіцца, кінакрытык будзе... Ну, ладно. Калі іншыя пакрыўдзіцца, потому што у нас тут пастанова была. Дзеля кніжкі за 50 злотых мы тут все подкупілі. Да, дарэчы, кніжку можна набыць, калі вы іх не выйгралі за 50 злотых, таму звяртайцеся. А зараз са зніжкай. Зараз са зніжкай. 40? Да, зараз 40 злотых. Black Friday. Все, мы скончваем. Трэба нешта казаць? Ну так. Да пабачэння. Да пабачэння. Дзякуй, што былі тут. І потым паглядзіце яшчэ. Але, спадзяюся, ніхто не паглядзіць.